І у прийому не йде отбор лепшого хорового колективу, який представить Гродзенщину на 14-м республіканському фестивалі народної творчості «Не стареють з душою ветерани». Концерти у рамках отборочного обласного етапу пройшли у Ілії і Волковиску. Со своїм репертуаром на сцену Ілівського городського центру культури вийшли більш чим 30 ветеранських колективів, які створені і дійнічують при організаціях, соціальних центрах і установах культури регіону. Більш половини з них мають звання «Народні». Дагэтуль калектывы адстаялі званні лепшых на адборачных турах у сваіх районах і гарадах. Кожны з прэтэндэнтаў на перамогу прадставіў 20-хвілінную канцэртную праграму, якая ўключала як харавое выступленне, так і сольнае. Абавязковай умовай абласного этапу конкурсу стала выкананне песні на ваенна-патрыятычную тэматыку. Это замечательный праздник, добрый, интересный, творческий, очень теплый. В нем участвуют люди, ветераны войны, ветераны труда. И низкий им поклон за любовь к музыке, за любовь к искусству, за любовь к родине. Волковыск, як і Ілья, так само прийняв обласний фестиваль народної творчості ветеранських колективів. Зараз журы вяде активне абмеркаванне вынікаў двух дзён выступленняў, пасля чаго будзе агучаны прэтэндэнт ад Гродзенщыны, які прадставіць вобласць на 14-м республіканскім фестывалі народної творчості «Не стареють з душой ветераны». Вядома, што фінал пройдзе ў Мінску на пачатку мая.